Ой, ну что, заварился? Так, крыху остыне и можно пить. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Ой, привитание, сябры. Ой, Наш Топа простудился. у меня горлышко болит. А ведаете чему? Мирночка, не рассказывай. Топа, треба розказати. Усе повинні ведать, каб не захвореть, як ти. Ой, ну добре, тільки для наших глядачів. Вось, Топа учора пайшов гулять на вулицу і не узяв ні дождевика, ні парасона, ні гумових ботиків. А мне подалося, що дождик зовсім маленький. Ага, маленький. Однак ти умудрився увесь промокнуть під їм. Так, до нитки. Але потім же дождик пройшов. І може ти побіг домов переопранатися? Не, мы с сябрами так весело гуляли, зовсім не хотелось спиняться. А потім що було? Розказуй. Потім мне захотелось пить. І що ти зробив? Пошел додому. Согрів собі води, так? Не, холодную пил. 2 кубочки, бо мне было горячо. Ви чули? Холодную воду! І при гэтым ён быў яшчэ мокры ад дождю. Ну не дзіва, што ты захварэў. Яна, Што? хопіць мяне ўжо выхоўваць. Я ўсё зразумеў. Ніколі больш пад дажджом гуляць не буду і холодную воду, калі набегаўся, піць таксама. Вось гэта правільна, малайчынка. Спадзяюся, і вы, сябры, гэта запомнілі. Не паўтарайце маіх памылак, дзяўчынкі і хлопчыкі. Інакш будзеце, як Топа, цэлы тыдзень дома сядзець, лячыцца. Ой, у той час, калі ўсе дзеці будуць весела гуляць, крыўдна. Ну не сумуй, пі лепей лекавую гарбату, пі. Яна табе дапаможа хутчэй паправіцца. Яна, а ты заўтра не пойдзеш без мяне на вуліцу, бо мне зусім самотна будзе. Не пойду, вядома, буду з табой. Ой, дзякуй, Яночка. Ты сапраўдны сябр. Яна, а дзе наш дзядуля Дабрадзей? Не ведаю, абяцаў прыйсці, але нешта і няма. А ты яму пра тое, што я захварэў, расказала? Вядома. Чаму ж яго дагэтуль няма? Ну, можа, заняты вельмі. Так, добрый вечер у хату. Прывітанне, добрый вечер, а вы хто? Доктор? Так, что не подобны? Падобны, вельмі. А мы доктора не выклікалі. Ага, не выклікалі. Ой. А гэта нічога, я даведаўся, што Топа хворы і адразу паспяшаўся сюды. Ой, а што гэта у вас? І для каго гэты укол? А хто ў нас хворы? А, ну тады, Топачка, ён для цябе зараз хуценька. Коль! І ўсё адразу Ой, не пройдзе. трэба, Коль! Трэба, Топа, трэба. Калі не ведаеш, як правільна апранацца ў дажджлівае надвор'е, выходзячы на вуліцу. А у мяне болі нічога не баліць. Глядзіце, ля-ля-ля. Дзіўна. Дык чаго я тады сюды прыйшоў дарэмна? Даремна, ой, ідзіце лепей па сваіх справах. Вас хворыя недзе там чакаюць, а тут не. О, не познали? Это ж я. Добрый вечер, деточки мои любые кветочки. Дядуля, Дабрадзей! Добро я вас разыграл, а? Яшчэ як, мы поверили. Ой, нават напалохацца паспелі. Якое шчасце, што вы не сапраўдны доктар. Ага, асабліва, што укол рабіць не будзеце. Ой. Зато я даведаўся пра ваш сакрэт. Про які? Вы вельмі баіцеся дактароў. Ну
Ну так. Хто ж їх не боїться? О, думаю, їх много. І сярод глядачов так само. Правда, сябри? А? О, чулі, вучитеся. А як же так? Чому яны такія смелые? Таму што ведаеце, што лячыцца трэба пачынаць своечасова. Не оттягивать визит до доктора? Так, бо чым раней, тым лягчэй лячэнне і хутчэй выздараўленне. А калі бояться не ісці, сур'ёзна захварэць можна. Так, тады ўжо прыйдзецца уколы рабіць. Ой-ой-ой-ой. Дякую за парады, сябры. Трэба будзе і нам патрэніраваць сваю смеласць, асабліва некаторым. Хо, на мяне намякаеш. А на каго? Бачыў бы ты сябе. А сама? Ой, ой, ай-ай-ай. Хоць баяцца табе і не было чаго, бо ты не хварэеш. Ну што казаць, мы абодва так напалохаліся, нават сорамна. І ўсё роўна добра, што вы не доктар. А наш любы дзядуля добрый. Ага. А калі сур'ёзна, Топа, як ты сябе адчуваеш? Мне ўжо лепей, дзякуючы Яне. Яна мне адразу лекавай гарбаты зварыла і шалік дала. Я і сагрэўся. Малайчына, Яначка! Ты ўсё зрабіла хутка і правільна, нібы сапраўдны ўрач. Я старалася. Так, наш Топа вельмі хутка пойдзе на папраўку. Дзякуй табе, сяброўка. Ты на здароўе, я ж за цябе перажывала. Ну, а цяпер давайце мультик паглядзім. Ён мне таксама дапаможа паправіцца яшчэ хутчэй. Так, сапраўды, настрой добры вельмі дапамагае. Глядзім? Глядзім. Ой. Ну, вось і ўсё. Цішэй, дзядулечка, наш Топа заснуў. А, сон найлепшы лекар. Не будзем яго будзіць. Зараз асцярожненька перанясем у ложачак. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вочки закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.